ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Хочу напомнить еще деткам, что уже со вторника начинаются у нас уже занятия религии. Так что кто еще не записался, еще можно сегодня записаться, и со вторника уже начинаются занятия. Так что всех ждем. Во ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пане з вами. И с Духом Твоим. Я збавлення моєго народа, з якого б утиску не покликали мене, я почую їх і буду їм паном навеки. Гэтымі словамі антифона Новый год распачынаем святую імшу, 25-ю звычайную нядзелю. Падчас гэтай святой імшы малюся аб ласцы жыцця вечна для памерлай Сільвестровіч Рэгіны у першую гадавіну ад яе смерці. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму. І вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкою, словом, вчинками і занедбанням. Моя вина, моя вельми велика вина. Тому прошу на святейшую, завсёды Пану Марію, усіх ангелів і святих, і вас, брати і сестри, до Пана Бога нашого. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного.
рішення Богу, а на землі супокоються в добрій волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе. Кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуєм Тобі за великої хвали Твоєї. Пане Боже, Володарю Небесный, Боже, Отче Всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иисус Христе, Иисус Христе, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Пане Боже, баранку Божий, Сині Отця, які береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Які береш на себе гріхи світу, прийми моління наше. Які сидиш праворучайця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Боже, Ти усі накази святого закону заснував на любові до Тебе і ближніх. Дай нам сили завсюди виконувати Твою волю, каб ми могли досягнути життя вічного. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живі і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі віки вічні. Читання книги мудрості. Безбожники казали самі собі: «Зробім пастку на справедливого, бо ён безкорисний для нас і противиться нашим учинкам. Докарає нас у грехах супроть закону, винуватить нас у грехах супроть нашого виховання. Побачим ці правдиві слова ягоныя і праверим, што будзе пры сконе ягоным. Бо калі справядлівы гэта Сын Божы, то Бог абароніць яго і вырве яго з рукі праціўнікаў. Праверым яго знявагаю і мукаю, каб пазнаць яго лагоднасць і выпрабаваць яго цярплівасць. Асудзім яго на ганебную смерць, бо, як ён кажа, паклапоцяцца аб ім». Гэта Слово Божие. Падтрымлівае Пан маё жыццё, падтрымлівае Пан маё жыццё. Уратуй мяне, Боже, сваім імем,
і судзі мяне сваёй моцай. Божа, пачуй маю малітву, выслухай словы маіх вуснаў. Падтрымлівае Пан маё жыццё, бо супраць мяне паўсталі чужынцы, шукаюць магутныя майго жыцця. Яны не маюць Бога перад сабою. Падтрымлівае Пан маё жыццё. Вось Бог дапамагае, Пан падтрымлівае маё жыццё. Я добраахвотна прынясу табе ахвяру, падзякую твайму імені, Пану, бо яно добрае. Падтрымлівае Пан маё жыццё. Читание послания святого апостола Якуба. Умилованные, где зайздрасць и сварливость, там безладдзе усялякая лихая справа, а мудрость, якая приходит звыш, наперш чистая, потом миролюбная, лагодная, покорливая, полная милосердности и добрых плодов, бессторонняя, некроводушная, а плод справедливости сеять успокоит тыя, кто чинит спокой. Адкуль у вас войны і змаганні, не інакш як спрагнення ў вашых, якія змагаюцца ў частках цела ў вашых. Прагнеце, а не маеце, забіваеце і зайздросціце, і не можаце атрымаць, змагаецеся і ваюеце, не маеце за таго, што вы не просіце, просіце і не атрымліваеце, таму што дрэнна просіце, каб растраціць на свае прагненні. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Бог покликал нас праз Евангелие для досягнения хвалы нашего Пана Иисуса Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia pawodle Marka. U той час Jezus i Jego uczni wyszli i przechodzili przez Galileję. Jezus nie chciał, kab niechta wiedział, bo wuczył swoich uczniów i kazał im, że Syn Człowieczy oddany będzie u ruki ludzi i zabiją Jego i zabity uwoskreśnie przez 3 dni. Ale oni nie rozumieli tych słów, a spytać u Jego боялись. Przyszedł on u Kafarnaum i kiedy był u domie, spytał się u ich, про что по дороге вы разважали? И они молчали. Бо по дороге разважали поміж собою, кто больше. Севши, он покликал 12 и сказал им, коли кто хочет быть первым, нехай будет з усіх апошнім и усіх слугою. Потом узял дитя, поставил сирот их и, обнявши его, сказал им, кто приймає одного з таких дітей у моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той не мене приймає, але того, хто послав мене. Гэта слово Пана. Уважаемые братья и сестры, на сегодняшнюю неделю со своим пасторским листом, с наукой пасторской,
Кіруе да нас слова біскуп Александр Кашкевич на пачатак навучальнага і катэхетычнага года. Умілаваным Христе Пану, браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі. Хутка скончыліся дні канікул дзяцей і моладзі. Распачаўся чарговы навучальны і катэхетычны год. Па ўсіх школах нашай краіны прагучаў першы званок, які быў знакам пачатку чарговага перыяду ўзрастання вялікай колькасці дзяцей і моладзі у мудрасці і ласках у Бога і ў людзей. Такім чынам, перад імі адкрыўся новы час, калі яны змогуць не толькі здабываць веды пра свет, пра сябе і Пана Бога, але і перажываць радасць пазнавання Евангелія і абвяшчэння яго іншым людзям. Гэты навучальны і катэхетычны год упісваецца ў час, калі наша гродзенская дыяцэзія дзякуе Богу за 30-годдзе свайго існавання і за розныя ласкі, атрыманыя ў гэты перыяд. Роўна тыдзень таму мы былі сведкамі беатыфікацыі вялікага чалавека, кардынала Стэфана Вышынскага, прымаса тысячагоддзя, які шмат месца у сваім навучанні прысвячаў моладзі. Новы благаслаўлёны з вялікім разуменнем падыходзіў да маладых людзей, ведаў іх патрэбы і сон. Ён быў перакананы, што моладзь у глыбіні сэрца жадае добра, здольная да высілку і прысвячэння. Ён змог з любоўю, але і з моцай ставіць патрабаванні да моладзі, бо быў упэўнены, што спаўненне складаных задач аберагае маладога чалавека ад лёгкага жыцця. Прымасу было вельмі важна, каб моладзь жыла ў праўдзе і святасці, а таксама, каб давярала Богу і верыла ў Яго. Кожны раз, калі ён звяртаўся да адказных за выхаванне дзяцей і моладзі, то падкрэсліваў, што найперш трэба іх палюбіць, а толькі потым вучыць і выхоўваць. Усім нам важнае дабро людзей, якіх мы любім, асабліва нашых дзяцей, падлеткаў і маладых людзей, бо мы ведаем, што ад іх залежыць будучыня нашага касцёла і краіны. Таму мы не можам не клапаціцца пра выхаванне новых пакаленняў, пра тое, каб яны здолелі знайсці сябе ў жыцці і адрозніць дабро ад зла, пра іх здароўе, не толькі фізічнае, але і маральнае. Выхаванне, аднак, ніколі не было лёгкай справай, а сёння, як здаецца, становіцца яшчэ цяжэйшым. Пра гэта добра ведаюць бацькі, настаўнікі, святары, сёстры законныя і катэхеты, а таксама усе тыя, на кім непасрэдна ляжыць выхаваўчая адказнасць. Відавочна, што чалавеку недастаткова толькі заспакоўваць матэрыяльныя, фінансавыя патрэбы, набываць высокія фізічныя і інтэлектуальныя здольнасці, авалодваць ігрой на розных музычных інструментах, рознымі мовамі і гэтак далей. Каб дасягнуць паўнаты шчасця і чалавечай сталасці, неабходна развіваць у сабе найвышэйшыя каштоўнасці, а значыць, весці глыбокае духоўнае жыццё. Бо чалавек створаны на вобраз і падабенства самого Бога. Гэты Божы вобраз і падабенства яму ніколі нельга згубіць. Таму асаблівае значэнне мае катэхізацыя дзяцей і моладзі. Катэхізацыя ж заключаецца не толькі ў здабыванні рэлігійных ведаў. Яе мэта гэта, як часта падкрэсліваў святы Ян Павел II, весці кагосьці не толькі да сустрэчы з Езусам Христом, але і да з'яднання, а нават да глыбокай з ім блізкасці. Бо толькі Ён сам можа весці да любові Айца ў Духу Святым і да удзелу ў жыцці Святой Тройцы. З нагоды распачацця навучальнага і катэхетычнага года хачу нагадаць вам, дарагія бацькі, пра ваш абавязак забяспечыць дзецям і моладзі удзел у сістэматычнай катэхізацыі. Надзвычай важна, каб дзіця ці малады чалавек разам з пазнаваннем новых абшараў ведаў па розных школьных прадметах маглі адначасова паглыбляць веданне вызнаваных праўдай веры
і развіваць сваё рэлігійнае жыццё. Такое ўсебаковае выхаванне неабходнае, каб тыя, хто ўжо хутка увойдуць у дарослае жыццё, былі хрысціянамі, сталымі духоўна, якія усведамляюць сваю веру, кіруюцца праўдзівымі вартасцямі. Нагадваю вам таксама, дарагія бацькі, што ўсё добрае пачынаецца дома, дзе ваша любоў утварае фундамент найважнейшай супольнасці, якой з'яўляецца сям'я. Гэта першы і найважнейшы асяродак выхавання да служэння Богу і людзям. Паводзіны бацькоў з'яўляюцца для дзяцей першым і найбольш значным узорам у кожнай сферы жыцця. У пасланні да сем'яў святы Ян Павел II пісаў: «Звычайна кожны з нас у сям'і прыходзіць у свет, таму можна сказаць, што сям'я удзячны сам факт быцця чалавекам. Дзякуючы бацькам дзіця атрымлівае жыццё. З імі найбольш звязана, ім найбольш верыць. Дарагія бацькі, старайцеся перадаваць дзецям вартасці, блізкія вашаму сэрцу, правераныя і пацверджаныя жыццём. Запэўніваю вас, што праз некалькі гадоў вы сустрэнецеся з вялікай удзячнасцю за тое, што любячы ставілі патрабаванні. Гэта нашмат больш каштоўнае, чым хвілінная папулярнасць. Будьце першымі і сапраўднымі выхаваўцамі вашых дзяцей у веры, а ваша пазіцыя вернага хрысціяніна і родны дом, напоўнены верай і любоўю, няхай будуць найцудоўнейшай катэхезай для вашых дзяцей. Благасловены кардынал Стэфан Вышынскі у сваім навучанні падкрэсліваў: «Сёння нам патрэбная вера, якая пераносіць горы, любоў, якая ўсіх яднае, і надзея, якая ніколі не знікае. Можна страціць усё, толькі не гэта». Шаноўныя святары, сёстры законныя і свецкія катэхеты, на парозе навучальнага новага і катэхетычнага года жадаю, каб Божае благаслаўленне спадарожнічала вам у справе выхавання мыслення і сэрцаў маладога пакалення. Няхай вашыя словы і асабістае сведчанне жыцця прынясуць у недалёкай будучыні самыя цудоўныя плёны. Дарагія дзеці, улюбёная моладзь, вы скарб для вашых мілых бацькоў, для нашага касцёла і ўсёй нашай краіны. Звяртаюся да вас з гарачай просьбай, каб вы яшчэ больш рупліва ў гэтым годзе удзельнічалі ў катэхізацыі. Вы мусіце шукаць і пазнаваць Бога ў вялікай працы. Таму ідзіце туды, дзе можна яго знайсці. Гэта можа быць халодны касцёльчык або цёмная каплічка, ці цесны пакойчык у парафіяльным доме. Няхай гэта не пазбавіць вас ахвоты. Памятайце, што добры Бог любіць вас і хоча з вамі ісці ў школу, а таксама на ўрокі рэлігіі і праз усё вашае жыццё. Усіх душпастараў, бацькоў, катэхетаў, настаўнікаў і выхавацеляў, дзяцей і моладзь на плённае перажыванне навучальнага і катэхетычнага года, які распачынаецца, а таксама усіх вас, дарагія вернікі дыяцэзіі, на нястомнае асабістае ўзрастанне ў веры і любові ад усяго сэрца благаслаўляю Александр Кашкевіч, біскуп Гродзенскі. Паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца ўсяго, стварыцеля неба і зямлі, всяго вашего і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божого, Зайца народженага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святла ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народженага і створанага, адзінасутнага Айцу, праз якого ўсё сталося. Ён для нас, людзей, і для нашага зволення, зышоў з неба і ўцялавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і зышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарства не будзе канца.
віру Духа Святого, Пана і Животворцу, який з Отця і Сина походить, який разом з Отцом і Сином належить поклонінню і хвала, який промовляв раз пророку, віру у один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрест для odpuszczenia греху і чекаю воскрешення померлих і життя вічне. До нашего Небесного Отца, праз посредництва Его умилованного Сына, узнесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за Святого Отца, каб Его авторитет был моцною підтримкою для людей, які шукають правду. Тебе просим. Молимся за керівників нашої країни, каб вони керувалися принципами справедливості і добра. Тебе просим. Молимся за християнські сім'ї, яким погрожає розвод, каб вони знайшли допомогу у Христі, який благословив їх суженство. Тебе просим. Молимся за людей, які шукають правди, каб вони знайшли її у Єсусі Христі. Тебе просим. Молимся о власти життя вічного для померлої Регіни Сильвестрович, яку вспоминаємо у першу годовину від її смерті. Тебе просим. Молимся за нас, собраних у ім'я Пана, каб наша віра усе більш умацовувалася і приносила тривалий і пригожий плон. Тебе просим. Почуй, Пане, наші молитви, да поможи нам виконувати Твою волю у щоденному житті. Праз Христа, Пана нашого. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахверу принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пану Бог прими ахверу из рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Христу. Милосердный Боже, ласкаво прими дары Своего люду, и учени, каб на святейшем сакраменте мы отрымали ласки, яких сынов ним довером прагнем, праз Христа, Пана нашего. Амен. Пан з вами. Угору серці. Дякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны Вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе. Каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Тройцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святынею Духа Святога, дзеля хвалы Твоей безмежнай мудрасці. Таму разам з хорам і анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна, Госанна, на вышине, Госанна.
Сапроти Божа, Ти святий, криниця усілякої святості, тому у єдності з усім Костьолом, у перший день тидня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, раз Христа просим Тебе, усемогутний Боже. Освяти гэта дары росою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Єсуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя в хвале. Вспоминаючи смерть и мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой, розсеяний по всім світі, удосконали його у любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Олександром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага світу. І дозволь ім убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцу нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навек. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим:
Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего. И будь ласкавы, згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру Єхоную. Пані, я не вартий, каб ти вийшов до мене, але скажи тільки слова, і будь здоров'я душа. Ты ждешь, когда приду я тебе, такой, как есть. Ты ждешь, когда приду я тебе, такой, как есть. Ты ждешь, когда приду я к тебе, такой, как есть. Ты ждешь, когда приду я к тебе.
Больше не хочу говорить я и в ночной тишине лишь смотреть на тебя хочу, только при тебе. Больше не хочу говорить я и в ночной тишине лишь смотреть на тебя хочу, только петь тебе. Ты ждешь, когда приду я к тебе, такой, как есть. Молимся. Боже наш Отче, завсёды подрemлівай Твою допомогою Тих, кого узмацняєш своїм сакраментом, каб ми, дякуючи таємницям, у яких удзельнічаєм, спознали в нашем житті плен откуплення, праз Христа Пана нашого. Пане Єзу, про заступництво Марії, Матері Твоєї, яка народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юсифа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновити, якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свого дитяті, а покинули йому життя, якое Ты сам гэтаму дитяті предвизначив. Амин. Душпастерські об'яви. Святоружанець на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак каралевы пабожных школаў, у аўторак каралевы супакою, у сераду каралевы апостолаў, у чацвер Маці Божай Саадкупіцельніцы, у пятніцу Маці Божай Суцяшальніцы, у суботу Маці Божай Радзіцелькі, у нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай з Люрд. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 20 верасня успамін святого Андрэя Кім Тэагона, прэзбітара Паўла Чон Хасана і паплечнікаў, мучанікаў. 21 верасня свята святого Мацвея, апостола і евангеліста. 23 верасня ўспамін святого Піо з Петрыльчыны, святара. Распачаўся новы катэхетычны год, нагадваем пра абавязак бацькоў рэлігійнае выхаванне сваіх дзяцей. Яшчэ ёсць магчымасць запісаць дзяцей і моладзі на лекцыі рэлігіі. Катэхеза для моладзі кожную суботу о 17 гадзіне. Просім аб дапамозе для вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні прадуктамі харчавання. Калі няма такой магчымасці, можна дапамагчы грашовымі сродкамі, складаючы ахвяраванні на патрэбы семінарыі. У закрыстыі можна набыць календары на наступны 2022 год. Ад наступнай нядзелі распачынаем запісваць на святыя імшы выпамінковыя, на ўрачыстасць усіх святых, дзень задушны і праз усю актаву. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі, за вашыя дары ахвяраванні на патрэбы духоўнай семінарыі. Дзякуем усім за вашу добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. Таксама яшчэ паслухайце слова біскупа Александра, слова біскупа Гродзенскага ў сувязі з прызначэннем біскупа Юзафа Станеўскага, мітрапаліта Мінска-Магілёўскім. З вялікай радасцю і вдзячнасцю Пану Богу мы прынялі навіну аб тым, што сёння святы Отец Францішак прызначыў яго эксцэленцыю біскупа Юзафа Станеўскага арцыбіскупам мітрапалітам Мінска-Магілёўскім. Мы перакананы, што асобе новапрызначанага арцыбіскупа Мінска-Магілёўская архідыяцэзія і ўся мітраполія каталіцкага касцёла на Беларусі атрымала руплівага і разважлівага пастара, які ў духу любові да Хрыста Пана, адказнасці і клопату пра дабро Божага народу будзе весці даручаную яму супольнасць лакальнага касцёла шляхам веры да Хрыста, адзінага збаўцы свету і адкупіцеля чалавека. Словы сыноўскай удзячнасці і запэўнівання ў безумоўнай вернасці скіроўваем святому айцу Францішку, які, прызначаючы новага арцыпастара Мінска-Магілёўскай мітраполіі,
dał jaskrawy i недвусенсовный выраз своей отцовской любови и клопоту про костел католицкий и верный народ на Беларуси. Його ексцеленцію арцебіскупа Номіната від усього серця віншуємо, а одночасово виказуємо вирази глибокої вдячності за його ахвярне рупліве служення нашому костелу на Гродзенщині, а так само за все добро, яке, дякуючи його служенню, стало нашим уділом. Жадам Його Ексцеленції щедрого Божого благословення, Святла Духа Святого, постоянной опеки Найсвятейшей Панны Марии, доброго здоров'я, фізичних і духовних сил, а так само всіляких ласков у служенні Костелу на новій, гоноровій і відказній посаді. Нехай пастирське служення арцебіскупа буде адлюструванням посланництва святого Юзефа, мужа молитви і покори, який уважливо слухав Божє Слово і був готовий вірно ожитовляти його. Отважного і розважливого, який своє посланництво розумів у категоріях служення і особистого присвячення. Нехай про служення арцебіскупа Номіната радость Євангелія досягне серця усіх вірників дієцезії, помножаючи у їх любов до Бога, удячність за Його дари і жадання бути Його вірними учнями. Нехай Бог благословить. Олександр Кашкевич, біскуп Гродзенський. На тиждень праці обов'язку з віри прийміть Божє благословення. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Господь мой, так було завсюди, Ти, Господь мой, завсюди буде так. Ти, Господь, що збирає всі народи, несу Твоє перемогістя. Ти, Господь мой, так було завсюди, Ти, Господь мой, завсюди буде так. Ти, Господь, що збирає всі народи, несу Твоє перемогістя. Мой Бог, хочу хвалить, Тебе своим життем служить и отдышать Твою хвалу всему сусвету. Тебе, мой Бог, хочу спевать, Тебе всем сердцем вывышать и отдышать Твою хвалу всему сусвету. Ти, Господь мой, так було завсюди, Ти, Господь мой, завсюди буде так. Ти, Господь, що збирає всі народи, несу Твоє перемогістя. Ти, Господь мой, так було завсюди, Ти, Господь мой, завсюди буде так. Ти, Господь, що збирає всі народи, несу Твоє перемогістя. Тебе, мой Бог, хочу хвалить, Тебе своим життем служить и отдышать Твою хвалу всему сусвету. Тебе, мой Бог, хочу спевать, Тебе всем сердцем вывышать и отдышать Твою хвалу всему сусвету. Ти, Господь мой, так було завсюди. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Нехай będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.